Дзяржпрапаганда засталася без ахопаў у YouTube. Выдаленыя каналы ОНТ, СТВ і Белта. Выбух на ўсходзе ад Гомля. І апошнія прыгатаванні да Вялікадня. У каталікоў і пратэстантаў Вялікая субота. 4 красавіка, 19 гадзіна ў Беларусі. На Белсаце аб'ектыў падсумавання найважнейшых падзеяў дня. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. YouTube выдаліў аккаунты адразу трох найбуйнейшых дзяржаўных медыяў – Белта, ОНТ і СТВ. Прычынай магло стаць ігнараванне прыватнасці і бяспекі карыстальнікаў платформы. Прапагандысты пагражаюць заблакаваць відэахостынг у Беларусі і спрабуюць пераехаць на новыя пляцоўкі. Як дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі падставілі сябе пад удары, ці гатовы ўлады да радыкальных крокаў у адказ? Ян Федарович. Платформа YouTube выдалила адразу 3 каналы з лукашэнкаўскай прапагандай – Белта, ОНТ и СТВ. Это победа. Победа в том, что боятся правду и видят, как популярны наши белорусские журналисты и белорусские каналы. Зрэшты, за гэтую сваю перамогу прапагандысты цяпер пагражаюць мерамі ў адказ. На адным з іхніх тэлеграм-каналаў правялі галасаванне наконт магчымасці блакавання Ютьюбу ў Беларусі. Думкі падзяліліся. Сложная дискуссия, стоит ли сейчас рубить YouTube в Беларуси, потому что в этом пространстве остаются десятки и сотни наших коллег-журналистов, через которых мы и доносим свою правду до аудитории видеохостинга YouTube. Некаторыя з прапагандыстаў расказваюць, што ёсць іншыя пляцоўкі, куды яны выкладваюць свой контент – Рутюб і відэа Бел. Праўда, у той жа час наракаюць на іх нязручнасць для карыстальнікаў. А вось СТВ ўжо цяпер стварыў новы YouTube-канал замест выдаленага і актыўна яго рэкламуе. Напэўна, ёсць аргументы, што можна захавацца, перазаліцца на іншыя каналы, стварыць новыя каналы і працаваць далей. У значнай ступені беларускія прапагандысты выкарыстоўвалі заходнія сацыяльныя сеткі і відэахостынг YouTube для таго, каб падставіць плячо расійскім калегам. Хутчэй за ўсё, гэта логіка захаваецца. Што менавіта прывяло да выдалення каналаў з Ютьюбу, да канца незразумела. Паводле адной з версіяў, нагодай стаўся чарговы выпуск праграмы Рамана Пратасевіча на СТВ, у якім той расказаў асабістую інфармацыю пра журналістаў беларускага расследавальніцкага цэнтру, а на дадатак назваў нумар тэлефону і паказаў здымкі пад'езду і дзвярэй варшаўскай кватэры кіраўніка БРЦ Станіслава Івашкевіча. У вас в здравом уме может развиться мания преследования. Что же, спешим успокоить. Ей можно не развиваться. Вы всегда должны быть уверены, что находитесь под заботливым присмотром наших специалистов. Станіслаў Івашкевіч напісаў у YouTube скаргу на гэтыя дзеянні. Перад гэтым СТВ зрабіла выпад у бок людзей, якія святкавалі Дзень волі ў Вільні, што таксама прывяло да скаргаў. Нужно подождать, пока какой-то официальной информации со стороны Ютуба, чтобы точно делать предположения. Но в связи с тем, что каналы были автоматически заблокированы в один период времени, можно предположить, что они были взаимосвязаны между собой. И, соответственно, здесь, скорее всего, можно предположить, что просто все 3 канала управлялись с помощью одной учетной записи. Калі вяртацца да магчымасці блакавання Ютьюбу ў Беларусі следам за расійскім прыкладам, то такое рашэнне можа быць прынята на палітычным узроўні. У Беларусі людзі, якія прымаюць такого кшталту рашэнні, на самым высокім узроўні такога веку, што ім YouTube не вельмі цікавы. Лукашенко неаднаразова казаў, што тэлебачанне наша ўсё, а вот гэта інтэрнэт, это глупасці, не звяртайце ўвагу. Але спецыялісты там ёсць, яны разумеюць, навошта патрэбны доступ да людзей, якія карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі, Ютубам і гэтак далей. Таму будзе прынята, хутчэй за ўсё, узважанае рашэнне. Разам з тым, медыяэксперт не выключае радыкальнага сцэнара з блакаваннем Ютьюбу. Ян Федарович, Белсат. Моцны выбух на ўсход ад Гомля адбыўся сёння 4:30 раніцы. Пра гэта паведаміла выданне «Флагшток». Паводле сведчанняў мясцовых жыхароў, выбух даносіўся з вялікай адлегласці.
А напярэдадні 3 красавіка, калі 5:25 раніцы на ўсходняй частцы абласнога цэнтру зафіксавалі пралёт беспілотніка, падобнага да іранска-расійскага дрона-падманкі «Герань». У абодвух выпадках украінскія маніторынгавыя групы не зафіксавалі пералёту дронаў праз украінска-беларускую мяжу. Чарговае падаражэнне паліва ў Беларусі. Ад сёння Белнафтахім падняў цэны на яго на 3 копейкі. Цяпер АІ-92 каштуе 2 рублі 57 копеек за літр. На 10 копеек даражэйшае АІ-95 і дызельнае паліва. А вось за літр АІ-98 давядзецца заплаціць 2 рублі 89 копеек. Папярэднім разам цэны на паліва павышалі 28 сакавіка на 4 копейкі. У Белнафтахіме назвалі крок вымушаным, ды патлумачылі яго ў тым ліку ростам сусветных каціровак нафты. Сёлетні сакавік стаў самым цёплым і сухім месяцам пасля 1945 года. Пра гэта распавялі ў Белгідрамеце. Сярэдняя тэмпература ў мінулым месяцы перавысіла сярэднестатыстычную норму ажно на 5 градусаў і склала 5,8 градуса вышэй за нуль. На гэтым у 90% выпадкаў на метэастанцыях былі пабітыя тэмпературныя рэкорды. Усяго метэастанцый у Беларусі 226. Цеплей за ўсё было 31 сакавіка ў Касцюковічах. Там слупкі тэрмометра падняліся да 20 градусаў вышэй за нуль. Халадней за ўсё 8 сакавіка ў Клічаве. Там гэты дзень назіралася больш за 9 градусаў марозу. Пацяпленне прынесла ў Беларусь не толькі доўгачаканую зеляніну, але і пылковую буру. Сёлета канцэнтрацыя алергенаў у паветры не бывала высокай, адзначаюць спецыялісты. Актыўнасць жа прыродных раздражняльнікаў пачалася раней за звычайныя тэрміны. Як абараніцца алергікам, калі ледзьве не кожнае дрэва становіцца крыніцаю небяспекі, адкажа ў нашым матэрыяле. Разам з анамальна цёплай вясною Беларусь прыйшла не толькі доўгачаканая прыгажосць, але і сур'ёзнае выпрабаванне для здароўя. І галоўная пагроза – вось гэтая расліна – бяроза. Менавіта яна становіцца галоўнаю праблемаю для тых, хто пакутуе на алергію. Першымі пад удар трапілі поўдзень і захад краіны. У Берасцейскай і Гарадзенскай вобласцях ужо зафіксавалі высокі ўзровень канцэнтрацыі раздражняльнікаў. Да агрэсіўнага пылку бярозы далучылася і магнолія. Абедзве расліны цяпер у фазе актыўнага цвіцення. Сёлетні пылковы пік настолькі магутны, што сімптомы могуць праявіцца нават у тых, хто раней не лічыў сябе алергікам. Слёзы, чырвоныя вочы, пастаяннае чханне, кашаль і закладзены нос. Гэта толькі вяршыня айсберга. Спецыялісты папярэджваюць, спроба проста перачакаць сезон можа скончыцца хранічным алергічным рынітам ці нават бранхіяльнай астмай. Каб мінімізаваць нагрузку на арганізм, медыкі раяць дзейнічаць загадзя. Ідэальна пачаць прыём антыгістамінных прэпаратаў за 2 тыдні да цвіцення. Але і цяпер яшчэ не позна звярнуцца да алерголага па індывідуальны план лячэння. Варта прытрымлівацца правілаў бяспекі і ўдома. Медыкі раяць зачыняць вокны раніцай, калі канцэнтрацыя пылку ў паветры максімальная. Штодня рабіць вільготнае прабіранне і абавязкова хадзіць у душ пасля вуліцы. Найбольшая колькасць нябачных алергенаў асядае на валасах. Выдаліць алергены са слізістай дапамогуць салявыя растворы для носа. Бяроза і магнолія – гэта толькі пачатак марафону. У чэрвені эстафету перахопяць злакавыя травы, а ў жніўні – палын і лебяда. Андрей Сульжыц, Белсат. У Дзяржаўнай думе Расіі выказаліся наконт масавай куплі расейцамі кватэраў у Менску. Цалкам нармальнай сітуацыяй гэта назваў дэпутат Андрэй Свінцоў, піша выданне «Газета.ру». Паводле яго Беларусь камфортная краіна і братэрская дзяржава, дзе цэны нашмат ніжэйшыя. Таму, заявіў дэпутат, гэта нармальна, калі расейцы з піцерскімі або маскоўскімі заробкамі пераязджаюць у Менск ці Гомель. Таксама ён адзначыў і больш высокую якасць беларускіх прадуктаў харчавання. Паводле Менскага дзяржаўнага агенцтва дзяржрэгістрацыі толькі ў сакавіку грамадзяне Расіі зарэгістравалі ў сталіцы 126 аб'ектаў нерухомасці. Гэта, як аказалася, кожная 10-я кватэра. Заснавальнік Тэлеграм Павел Дураў паабяцаў расійскім карыстальнікам дапамагчы абыходзіць блакаванне месенджера. Паводле яго, нягледзячы на абмежаванні сервісам, штодня карыстаюцца дзесяткі мільёнаў чалавек, у тым ліку праз VPN.
Дураў заявіў, што каманда Telegram працягне адаптаваць тэхналогіі, каб ускладніць спробы яго блакавання. Пра іншыя замежныя падзеі ў нашым аглядзе. У ноч на 4 красавіка адразу некалькі расійскіх рэгіёнаў апынуліся пад атакай украінскіх беспілотнікаў. Удары прыйшліся па прамысловых аб'ектах у Тольятти Самарскай вобласці і па інфраструктуры ў Таганрозе. Паводле афіцыйных звестак, у Тольятти пацярпеў работнік аднаго з прадпрыемстваў. Пад удар трапілі хімічныя заводы Тольятти Каўчук і Куйбышаў Азот. У Таганрозе пасля атакі адзін чалавек загінуў, яшчэ некалькі параненыя. Загарэліся склады лагістычнай кампаніі, а ў моры, паводле звестак уладаў, успыхнуў пажар на сухагрузе пад замежным сцягам. Тым часам у гэтую ноч ад расійскіх атакаў на Украіну пацярпелі шматпавярховік у Сумах, рынак у Нікапале, а таксама жылыя раёны на Данеччыне і Херсоншчыне. Загінулі прынамсі 12 цывільных, дзясяткі параненыя. Куба пачала адну з найбуйнейшых амністыяў за апошнія 10 гадоў. Паводле дзяржаўных медыяў вызваляць больш за 2000 вязняў. Афіцыйна гэта называюць гуманітарным жэстам, а за працэсам уважліва сочаць у ЗША і праваабарончыя арганізацыі. Галоўнае пытанне, ці будуць сярод вызваленых палітычныя зняволеныя. Паводле Reuters, першыя вызваленыя – гэта людзі, асуджаныя за звычайныя злачынствы, такія як крадзяжы і карупцыя. У Вашынгтоне ўжо заявілі, што яны чакаюць рэальных крокаў вызвалення палітвязняў. Іран уводзіць новыя правілы праходу праз Хурмузскую пратоку, адзін з асноўных энергетычных маршрутаў свету. Цяпер усе краіны падзеленыя на 3 катэгорыі – сяброўскія, нейтральныя і варожыя. Паводле тэлеканалу Аль-Джазіра, караблям сяброўскіх дзяржаваў забяспечаць свабодны праход. Нейтральным давядзецца плаціць падвышаныя зборы, а варожым доступ закрыюць цалкам. На фоне канфлікту ў рэгіёне рух праз пратоку ўжо сур'ёзна абмежаваны. Менавіта праз гэты маршрут праходзіць да 5-й часткі сусветнай нафты і значная доля звадкаванага газу. Пентагон упершыню апублікаваў падрабязныя звесткі пра страты ЗША ў аперацыі супраць Ірану пад назваю «Эпічная лютасць». З пачатку кампаніі раненні атрымалі 365 амерыканскіх вайскоўцаў і яшчэ 13 чалавек загінулі. Большасць пацярпелых – прадстаўнікі сухаземных войскаў. Аднак сярод параненых ёсць таксама вайскоўцы флоту, авіяцыі, марской пяхоты. Сярод загінулых як ахвяры баявых дзеянняў, гэтак і небаявыя страты. У прыватнасці частка вайскоўцаў загінула ў выніку авіаудару, яшчэ 6 пры крушэнні самалёта запраўніка. Доўгачаканыя кадры з космасу. Эксперты гістарычнай місіі «Артэміс-2», што кіруюцца да месяца, паказалі першыя выявы Зямлі, зробленыя з карабля «Арыён». Адлегласць да нашай планеты ў момант здымкі складала каля 70 000 кіламетраў. Павел Алейнікаў, Віталь Бабін, Белсат. Сёння каталікі адзначаюць Вялікую суботу і рыхтуюцца да сустрэчы Вялікадня. А напярэдадні ў Вялікую пятніцу папа рымскі Леў XIV узначаліў крыжовы шлях у рымскі Калізеі. Разам з тысячамі вернікаў ён зноў перажыў драму пакутаў і смерці Ісуса Хрыста. Гэткі сімвалічны жэст стаўся малітваю за пакуты людзей ва ўсім свеце, перш за ўсё тых, хто апынуўся ў эпіцэнтры войнаў і канфліктаў. Далей без каментара. Santo. Come al tempo di Gesù, persone che condividono la fede in Lui, ma anche ad altri che deridono e insultano. Così è la vita di tutti i giorni. Prima stazione. Усім вернікам каталіцкай канфесіі і іншых хрысціянскіх супольнасцяў, якія заўтра адзначаюць Уваскрэшэнне Хрыстова, жадаю светлага і радаснага свята. На гэтым завяршаем выданне «Аб'ектыву». Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы на Белсаце.